Я толькі што выйшаў з канцылярыі прэм'ер-міністра Літвы. Тут адбылася сустрэча з кіраўніцтвам новай працоўнай групы па барацьбе з ксенафобіяй. Гэту групу узначальвае дарадца прэм'ер-міністра Літвы Александр Радченко. Асноўны фокус працы групы накіраваны на ксенафобію і барацьбу з дыскрымінацыяй. Аднак у яе ўваходзяць прадстаўнікі практычна ўсіх профільных міністэрстваў, унутраных спраў культуры, замежных спраў, адукацыі, а таксама бюро па справах нацыянальных меншасцяў. Таму мы таксама карыстаемся гэтай пляцоўкай для больш шырокай дыскусіі, бо гэта можа спрыяць палепшэнню жыцця беларусаў у Літве. Да сустрэчы я прадставіў праблемы, з якімі стыкаюцца беларусы ў Літве у гэтай і іншых сферах, а таксама прапановы па супрацоўніцтве. Спіс мы падрыхтавалі разам з беларускімі арганізацыямі і супольнасцю. Вялікі ўсім дзякуй за камунікацыю, дапамогу і фідбэк. Я перадаў 12 асноўных прапаноў ад нашага боку па двух напрамках. Першы – легалізацыя. Як дзейнічаць пры складанасцях пры падачы і падаўжэнні дакументаў відаў на жыхарства, атрыманні палітычнага прытулка. Праблемы з пратэрмінаванымі беларускімі пашпартамі і пашпартамі, дзе скончылі старонкі. Пытанні з прызнаннем беларусаў пагрозы нацыянальнай бяспекі. Складанасці з прызнаннем дакументаў, бо апастылі альбо пэўныя даведкі і сертыфікаты можна атрымаць толькі ў Беларусі. І другі кірунак – гэта падтрымка і інтэграцыя. Тут мы гаварылі пра супрацьстаянне прапагандзе і пагрозам з боку рэжыму, які спрабуе пасварыць беларусаў-літоўцаў, магчымасці рэабілітацыі беларускіх ваяроў у краіне. Ну і таксама пытанне рэгістрацыі беларускіх аўто ў Літве. Недахоп месцаў беларускамоўнай гімназіі, удзел беларусаў у мясцовых мерапрыемствах і таксама удзел літоўцаў у беларускіх мерапрыемствах, дадатковыя курсы літоўскай мовы. Літоўскі бок падкрэсліў гатоўнасць да далейшага дыялогу, каб разам шукаць найлепшыя шляхі падтрымкі беларусаў у Літве. Хутка наш офіс сустрэнецца з беларускімі арганізацыямі ў Літве, каб абмеркаваць далейшае супрацоўніцтва і вырашэнне пытанняў. Мы вельмі ўдзячныя літоўскаму ўраду, а таксама літоўскім і беларускім праваабаронцам за падтрымку нашых грамадзянаў.